У каго Лукашенко просіць прабачэння? Чаму ён зладзіў вывалачку Наталлі Пяткевіч і свайму сыну Віктару? А таксама за што арыштавалі вядомага беларускага чыноўніка? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Вы не поверите, але Лукашенко публічна папрасіў прабачэння у Зеленскага. У апошнім інтэрв'ю замежным журналістам беларускі кіраўнік, як звычайна, разрадзіўся працяглым маналогам, які нечакана скончыўся выбачэннямі. Просто доглядите наступный урывок до конца. Что касается критики Зеленского, может быть, я где-то и переборщил, но это был ответ на его вот эти заявления не попад. Да у нас 500 целей, да мы знаем, где Лукашенко там находится, мы завтра ударом, ракетами, беспилотниками. Я молчал. Даже все удивлялись, что я молчал. Я понимал, человек находится под таким прессом, молодой человек, неопытный, он не военный человек. Может, что-то в голове там не сработало. Я молчал. Но когда мне начали угрожать, я вынужден был ответить. Если Владимир Александрович обиделся, я извиняюсь перед ним за эти слова. Может, мне и не надо было, учитывая то, что он все-таки воюет, может, мне и не надо было так резко говорить об этом. Но, с другой стороны, он должен понимать, что у нас часто говорят, как поют, так и отпевают. Але і гэта не ўсё, бо пасля Лукашенко ў чарговы раз публічна паабяцаў, што Беларусь у вайне удзельнічаць нібыта ніколі і ніякім чынам не будзе. Еще раз подчеркиваю, что со стороны Беларуси и особенно с моей стороны каких-то военных действий ждать не стоит. Праўда, мінулыя падобныя клятвы Лукашэнкі скончыліся зусім адваротным, і гэта ўсе добра ведаюць. Але сам факт таго, што ад яго прагучалі выбачэнні, вельмі цікавы. Бо раней Лукашенко выдаваў на адрас Зеленскага самыя рэзкія абразы, а тут паглядзі ты, як усё змянілася. Затым журналістка нагадала Лукашенку, што многія не лічаць яго легітымным прэзідэнтам і называюць дыктатарам. Свядома ці не, але такое пытанне яго вельмі зачапіла. І спачатку Лукашенко доўга апраўдваўся, што ніякі ён не дыктатар. Во-первых, меня уже никто не называет диктатором. Это уже время ушло. Да, я не встречаюсь с руководителями европейских государств, в том числе ведущих, но я в контакте с ними или через их представителей, или напрямую, как недавно с Эммануэлем Макроном. Меня никто из них никогда не назвал диктатором, потому что это было смешно. Никакой я не диктатор, потому что у меня нет ресурса для того, чтобы кому-то что-то диктовать. Я знаю свое место в этом мире. Кому-то нравилось это, кто-то брякнул языком, это СМИ подхватили, но это время ушло. А затым Лукашенко также працягла пачаў даказваць, што ён цалкам легітымны прэзідэнт. Меня это уже, искренне скажу, абсолютно не беспокоит. Меня и вы называли несколько раз меня президентом. Кто-то господин президент, кто-то товарищ президент. Господином я и не стал. Слишком много господ появилось в последнее время на постсоветском пространстве. Я не хочу, чтобы меня туда приписывали. Я не настолько богат, чтобы быть господином. И вообще не богат. Поэтому этой проблемы уже не существует. Поверьте, абсолютно не существует. Президент тот, кто принимает решения. Если вы считаете, что я принимаю какие-то решения, значит, я президент. А сёння Лукашенко правёў вялікую нараду на тэму свайго любімага хакея. З гэтай нагоды ў Палацы Незалежнасці сабралі як чыноўнікаў, так і спартыўных функцыянераў і нават сілавікоў. Пра тое, як развіваць хакей, сярод іншых слухалі і віцэ-прэм'ерка Пяткевіч, і дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, і міністр унутраных спраў Кубракоў, і кіраўнік камітэта дзяржаўнага кантролю Герасімаў. Праўда, пачалася хакейная нарада з забурэння ў Лукашэнкі на тэму футбола. Маўляў, футболисты у Беларуси ничего не показывают, а грошей хочут. Дали динамовцам Минска министра и денег. И что? Лучше играть стали? В кубках отличились, еще где-то.
Поэтому не надо обижаться на то, что я меньше внимания уделяю футболу. Ничего не меньше, хватает. Затым жа нечакана атрымала на арэхі Наталья Пяткевіч, бо менавіта ёй Лукашенко адкрыта расказаў, якія цяпер у яго ідэалагічныя прыярытэты. Минская «Динамо» в хоккей, ну давайте откровенно говорить, это такой важный идеологический проект в нашей стране. Народная команда, как ее определил, и кому, как Наталья Владимировна, это не понимать, что это главный идеологический проект. Не болтовня наших чиновников, где попало, вот какие мы, нам то надо и это. И они считают, что народ это нормально воспринимает. Следом за Пяткевіч атрымалі сваю вывалачку і высокопоставленные силовики. Я тут Пяткевич могу критиковать с крутым, но они в эти детали не были погружены, хотя должны были. Я уже не говорю о Балабе и Кубракове. Эти генералы должны там быть, потому что это «Динамо». И это у нас самые-самые люди спортивные. Таксама кінулася ў вочы, што ўсю дарогу з трагічным тварам сядзеў і Віктор Лукашенко, хаця, здаецца, адказных за хакей у Беларусі хапае і без яго. Але ж не. І па другім коле, адчытваючы Пяткевіч, Лукашенко старэйшы ўключыў у спіс вінаватых і свайго сына таксама. Но где наша тройка, Наталья Владимировна? У нас есть тройка. Вы, руководитель НОК и министр. Втроем это президент и коллективный президент в спорте. Кто мешал собираться и принимать решения, начиная от финансирования и заканчивая спортом вообще, игрой. Па выніку Лукашенко сам себе так накруціў, што ў самым прамым сэнсе пачаў зрывацца на падначаленых. Садись, я знаю, как ты думаешь. Думать буду я, а вы будете делать. Ну а напрыканцы Лукашенко прыгразіў звальненнем і міністру спорта Кавальчуку, маўляў, калі не будзе вынікаў, то не будзе і міністра. Пора начинать работать. И должен сказать нашему министру спорта, Сергей Михайлович, если вы хотите работать, человек вы хороший, я вас давно знаю, давайте результат. В противном случае я вас защищать не буду. Государству нужен результат. Арыштавалі высокага чыноўніка, нядаўняга мэра Гомеля Владзіміра Прывалова. Яго знялі з пасады месяц таму і адразу пасля адстаўкі чыноўніку прадракалі павышэнне і перавод у Мінск. Але, як даведалася выданне «Флагшток», усё пайшло зусім у іншы бок, і цяпер Прывалаў рыхтуецца не да крэсла ва ўрадзе, а хутчэй да нараў у калоніі. Афіцыйна пра затрыманне і крымінальную справу нічога і нідзе не паведамляецца, але па інфармацыі выдання экс-старшыню гарвыканкама абвінавачваюць у махінацыях з перапродажам кватэр. Папярэдня ў справе ёсць і іншыя фігуранты-чыноўнікі. Яшчэ нядаўна Прывалаў знаходзіўся ў гомельскім СІЗА, але днямі мог быць адпушчаны пад падпіску аб нявыездзе. Адметна, што цяпер Прывалаў можа амаль цалкам паўтарыць лёс свайго папярэдніка. У 2014 годзе іншы старшыня гомельскага гарвыканкама Віктор Піліпец быў асуджаны па справе аб карупцыі і махінацыях з нерухомасцю. Піліпец і шэраг службовых асоб былі прызнаны вінаватымі ў незаконным размеркаванні і прысваенні 24 новых кватэр, пабудаваных для тых, хто меў патрэбу. Піліпца абвінавацілі ў злоўжыванні ўлады і службовымі паўнамоцтвамі, але сваю віну ён катэгарычна не прызнаў. Па выніку той былы мэр атрымаў 5 гадоў пазбаўлення волі, а колькі атрымае Прывалаў, мы падобна даведаемся ўжо хутка. У польскім горадзе на мяжы з Беларуссю забілі расійскага мастака-карыкатурыста, які высмейваў Пуціна, Лукашэнку і Кадырова. На 44-гадовага мужчыну напалі ў панядзелак 15 чэрвеня каля 10 раніцы. Невядомы стрэліў у мастака 7 разоў проста на паркоўцы каля яго дому ў Бяла-Падляшцы. Пасля злачынца паспяхова збег з месца здарэння. Адразу пасля забойства ў горадзе абвясцілі поўны збор паліцыі і план перахопу. У выніку каля будынка консульства Рэспублікі Беларусь у той жа Бяла-Падляшцы паліцыянты затрымалі двух грамадзян Беларусі ва ўзросце 33 і 37 гадоў. Але іх датычнасць да злачынства пакуль не даказаная. Пракуратура пакуль устрымліваецца ад агучвання канкрэтных версій, спасылаючыся на таямніцу следства.
Таксама незразумела, ці не стала прычынай трагедыі помста мастаку за яго творчасць. Загінулы Роберт Кузаўкоў быў больш вядомы пад творчым псеўданімам Сямён Скрапецкі, і ў сваіх работах ён жорстка крытыкаваў улады, за што рэгулярна атрымліваў пагрозы. Сярод аб'ектаў яго ўвагі быў і Александр Лукашенко. Беларускага кіраўніка Скрапецкі маляваў неаднойчы і таксама не вельмі камплементарна. Следчы камітэт пахваліўся арыштам па новай справе так званых шэрых рыэлтараў. 1,5 дзесятка беларусаў і расіян затрымалі за махінацыі з дарагой маскоўскай нерухомасцю. Гісторыя пачалася з таго, што 59-гадовы ўраджэнец Міншчыны з багатым крымінальным мінулым, судзімы за рабаванне, згвалтаванне і крадзяжы, пасля чарговага тэрміну перабраўся ў Расію. Там ён выкарыстаў свае сувязі ў крымінальным свеце і сабраў банду. Першапачаткова саўдзельнікі зараблялі на падробках. Яны выраблялі ў Беларусі падробленыя пячаткі, штампы і дакументы, а затым адпраўлялі іх кур'ерамі пакупнікам у Расію. З часам злачынцы перайшлі да больш буйных маштабаў. Падробкі сталі выкарыстоўваць, каб афармляць спадчыну на кватэры памерлых альбо тых людзей, якія вельмі доўга адсутнічалі. Мэтай была элітная маскоўская нерухомасць, а ролі сваякоў выконвалі падстаўныя асобы. Такім чынам, банда паспела закапіць 4 кватэры ў Маскве агульнай вартасцю каля 3 мільёнаў беларускіх рублёў. Аднак прадаць іх і зарабіць на гэтым фігуранты не паспелі. Цяпер на тэрыторыі Беларусі былі затрыманыя 4 удзельнікі банды. У дачыненні да іх завялі крымінальныя справы за стварэнне злачыннай арганізацыі альбо ўдзел у ёй, што пагражае тэрмінам да 13 гадоў зняволення. Астатніх, уключаючы самога лідара банды, узялі пад варту ў Расіі. Усяго сілавікі выкрылі ажно 16 удзельнікаў гэтай крымінальнай сеткі. Не хочаш у турму — заплаці. Па такой схеме цяпер працуюць сілавікі Лукашэнкі. Праваабаронцы паведамілі, што некаторым фігурантам справы беларускага гаюна сталі прапаноўваць адкупіцца ад крымінальнай адказнасці. Прычым гаворка не ідзе пра вымаганне хабару. Затрыманым трэба зрабіць ахвяраванне дзяржаўным установам. Для разумення, пра якія сумы ідзе гаворка, за адно паведамленне, адпраўленае ў бот праекта, аднаму з фігурантаў прапанавалі перавесці некалькі тысяч даляраў у рэспубліканскі цэнтр арганізацыі медыцынскага рэагавання. Нагадаем, што на сённяшні дзень вядома пра 200 пацверджаных асуджаных па так званай справе гаюна. Пры гэтым агульная колькасць фігурантаў значна большая, а затрыманні па ўсёй Беларусі працягваюцца дагэтуль. Суды па гэтай справе праходзяць практычна штодня. З пачатку года ў так званы міліцэйскі спіс экстрэмістаў унеслі 432 чалавекі, асуджаных па артыкуле аб садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Сцвярджаецца, што пераважная большасць з іх праходзяць менавіта па справе гаюна. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, большасці фігурантаў справы прызначаюць пакаранне ў выглядзе абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу, прасцей кажучы, хатнюю хімію. Аднак ёсць і выпадкі прызначэння рэальнага пазбаўлення волі. Беларускія ўлады і сілавікі працягваюць рыхтавацца да самых горшых сцэнароў. Цяпер у Магілёўскай вобласці пройдуць вучэнні па рэагаванні на тэракты. У мерапрыемствах прымуць удзел падраздзяленні Мінабароны, міліцыі, следчага камітэта, КДБ і іншых дзяржаўных органаў. Мясцовых жыхароў просяць захоўваць спакой і выконваць усе патрабаванні людзей у пагонах. На Віцебшчыне падлетка лавілі са стралянінай. У Пастаўскім раёне даішнікі паспрабавалі спыніць легкавы аўтамабіль, але кіроўца толькі паддаў газу. Пачалася пагоня, падчас якой міліцыянты вырашылі прымяняць табельную зброю. Па выніку машына парушальнікаў спынілася толькі пасля стрэлаў па колах. За рулём апынуўся 17-гадовы мясцовы жыхар, які не мае вадзіцельскіх правоў, а ў салоне знаходзіўся п'яны пасажыр такога ж узросту. Цяпер на кіроўцу склалі 7 пратаколаў аб адміністрацыйных правапарушэннях, у тым ліку за непадпарадкаванне міліцыі. Матэрыялы ўжо перададзеныя ў камісію па справах непаўналетніх. Загадкавая трагедыя з вядомым медыкам. У Полацкім раёне 5 дзён ішлі пошукі мужчыны, які знік падчас падводнай рыбалкі. Аказалася, што гэта вядомы мінскі уролаг, загадчык аддзялення ў бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі 48-гадовы Геннадзь Шчатко.
Вядома, што 11 чэрвеня доктар у кампаніі сяброў адправіўся адпачываць на возера Вядзета. А 5-й раніцы ён выправіўся на падводную рыбалку, і больш доктара ніхто не бачыў. Па выніку толькі сёння медыка знайшлі, але, на жаль, ужо не жывым. Вось такія навіны. Подписывайтеся на канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.